Самыя запатрабаваныя свабодныя агенты ЧБ. Максім Плотнікаў можа паехаць у Казахстан. Таксама быў інтарэс з боку МЛ, які шукае якаснага бэкапа для Паўлючэнкі. Дмітрий Антилеўскі пакінуў МЛ. Пра будучыню пакуль цішыня. Михаил Вердзейчук. Паведамляецца, што футбалістам цікавіцца Нёман. Олег Никифоренко. Букмекеры хацелі працягнуць яго кантракт і, па нашай інфармацыі, давалі заробак у 14 тысяч рублёў у месяц, але футбалісту захацелася ледзь не ў 3 разы больш. Дамовіцца з кіраўніцтвам ён не здолеў. Алексей Залескі пакінуў МЛ і пакуль застаўся без клуба. Павел Сядзько. Вядома, што яго хацеў МЛ, але агент футбаліста запрасіў заробак ад 30 тысяч рублёў, на чым перамовы і скончыліся. Цяпер ім цікавіцца ў Казахстане, Д2 Расіі, Азербайджане, Сербіі, Кітаі і нават Паўднёвай Карэі. Канкрэтыкі ўсё яшчэ няма. Александр Шасцюк. Здавалася, што стане гульцом мінскага Дынама, але яго не задаволілі прапанаваныя 10 тысяч рублёў. Пазней Шасцюк кінуў фразу, што яго вабіць Еўропа.